Пепа. Гэта мой маленькі братик Джордж. Гэта моя мама свиня. А гэта тата свін. Свінка Пепа. Лепшая сяброўка. Пепа чакае сваю лепшую сяброўку авечку Сьюзі. Прывітанне, Сьюзі! Прывітанне, Пепа! Авечка Сьюзі прыйшла пагуляць з Пепай. Пепа любіць Сьюзі. Сьюзі любіць Пепу. Яны лепшыя сяброўкі. Пепа, чаму б вам са Сьюзі не пагуляць у тваім пакоі? Так, мама. Джордж таксама хоча пагуляць. Пепе і Сьюзі падабаецца гуляць у пакоі Пепы. І Джорджу таксама. Не, Джордж, гэта гульня для вялікіх. Ідзі пагуляй са сваімі цацкамі. Пепа і Сьюзі хочуць гуляць адны. Я маленькая прынцэса-фея. Зараз я ўзмахну сваёй чароўнай палачкай і ператвару цябе ў жабу. Джорджу не падабаецца гуляць аднаму. Джорджу таксама хочацца пагуляць. Не, Джордж, я гуляю са Сьюзі. Пагуляй дзе-небудзь у іншым месцы. Джордж хоча гуляць з Пепай. Яму сумна аднаму. Джордж, дапамажы мне. Я гатую шакаладнае печыва. Трэба, каб хтосьці вылезаў міску. Джорджу падабаецца дапамагаць маме гатаваць печыва. Але больш яму падабаецца гуляць з Пепай. Я хочу быць медсястрой. Я хочу быць доктарам. А хто тады будзе хворым? Джордж! Пепе і Сьюзі падабаецца быць доктарам і медсястрой. І Джорджу таксама. Пепа слухае Джорджа. Джордж, зрабі глыбокі ўдых. Цяпер пакашляй. Здаецца, твоё сэрца зараз выскачыць. Я прыляплю пластыр. Адчыні рот. Сьюзі мерае Джорджу тэмпературу. Божа, ты такі гарачы. Ты мусіш заставацца ў ложку 3 гады. Тата свін прыйшоў шукаць Джорджа. О, не! Што здарылася з Джорджам? Не хвалюйся, тата, мы проста гуляем. Джордж наш хворы. А, зразумела. Можна мне наведаць пацыента? Толькі нядоўга. Ён можа стаміцца. Печыва! Так, гэта для Джорджа. Гэта лекі, каб яму стала лепей. Прабачце, доктар, можаце мне дапамагчы? Мне баліць жывот. Ой, козытна. Я чую бурчанне. Я думаю, ты голодны, тата. Значыць, трэба шмат печыва, каб мне стала лепей. І мне. І мне. І мне. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa